Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Сёння паглядзім на прэзентацыю Death Stranding 2 ад Кадзімы. Даведаемся пра перанос і анонс дзвюх буйных гульняў пра Японію і, вядома, не застанемся без рэлізаў тыдня. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк і даглядзець гэта відэа да канца, падтрымаўшы такім чынам аўтара. Пагналі! На гэтым тыдні галоўнай гульнявой навіной з'яўляецца новыя матэрыялы Хідеа Кадзіма па Death Stranding 2 On the Beach, якія былі прадстаўлены ў рамках прэзентацыі на Tokyo Game Show 2024. Распрацоўшчык паказаў некалькі кат-сцэн, кожная з якой доўжыцца прыкладна па 2 хвіліны. У роліках можна ўбачыць новых персанажаў і старых знаёмых пратаганіста. Так, персанажа рэжысёра Джорджа Міллера, капітана мабільнай базы Магеллан, якая вандруе па свеце скрозь азёры смалы, клічуць Тарман. Нагадаю, што ў другой частцы, як і ў першай, асноўныя і другарадныя ролі выконваюць як малавядомыя, так і выбітныя акцёры. А жывая лялька Долман, якая здзівіла ў першых трэйлерах, у выкананні пастаноўшчыка Фатіха Акіна аказалася ў былым медыумам, які страціў сваё чалавечае аблічча. Да ролі Фрэджайл вярнулася Леа Сейду. У сіквеле прыгодніцкага экшана зноў з'явіцца даследчык Хартман. Знешнасць, як і ў першай частцы, падарыў аўтар драйва і неонавага дэмана Нікалас Віндзін Грэфан. Дызайн персанажа зведаў змены, зараз ён носіць новыя акуляры і выкарыстоўвае экзашкілет, які ратуе яго ад падзенняў падчас спынення сэрца. А яно, нагадую, па сюжэце гульні замірае кожную 21 хвіліну. І яшчэ на 3 Хартман адпраўляецца на той самы бераг. Загадкавую гераіню, якую згуляла актрыса Эль Фаннінг, клічуць Tomorrow, то бок заўтра. Па сюжэце дзяўчыну знайшлі ў тагасветным месцы, падобным на царства мёртвых, дзе дзеці назаўжды застаюцца ва ўлонні іх маці. Варта адзначыць, што слоганам арыгінальнай DS была фраза «Tomorrow is in your hands». Імаверна, аднекуль адсюль адбылося нараджэнне новага вобраза. У кат-сцэне таксама героі гавораць з новай гераіняй цяжарнай жанчынай Рэйні і дружна спяваюць культавую кампазіцыю Raindrops Keep Falling on My Head. Raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talk to the sun. Таксама японскі гейм-дызайнер прадэманстраваў магчымасці фотарэжыму. У ім з'явіцца спецыяльная функцыя, дзе адзін ці некалькі персанажаў змогуць пазіраваць сцэну, танцаваць і проста дурэць, дзякуючы чаму атрымаецца зрабіць эфектныя здымкі. Кадзіма адзначыў, што нават гэтая функцыя будзе звязана з апавяданнем Death Stranding 2. Судзячы па ўсім, у сваёй каюце пратаганіст зможа не толькі слухаць песні, але і глядзець музычныя выступы. Дату рэліза ў межах прэзентацыі не назвалі. Распрацоўшчык паведаміў, што ў студыі Kojima Production ужо ёсць прыкладныя тэрміны, але планы яшчэ могуць змяніцца з-за розных фактараў. Вытворчасць экшн-адвенчуры кіпіць, і па словах Хідеа, гульня акажацца больш дзіўнай, чым першая частка. Адна з ключавых задач аўтару складаецца ў тым, каб геймеры думалі, няўжо падобная гульня сапраўды існуе. Ubisoft адклала Assassin's Creed Shadows на 3 месяцы да 14 лютага 2025 года. Такім чынам, люты нечакана для самога сябе стане самым гарачым на перанесеныя рэлізы, а вось восень наадварот спусцела. Кампаніі спатрэбілася больш часу для паліроўкі гульні. Пра гэта паведамілі распрацоўшчыкі ў сваіх соцсетках. У Ubisoft заявілі, што прынялі рашэнне перанесці Assassin's Creed Shadows, паколькі атрымалі досвед з памылак рэліза Star Wars Outlaws. Дадатковы час дапаможа кампаніі выправіць багі і павысіць прадукцыйнасць. Да гэтага ўсяго таксама адмовіліся ад традыцыйнай мадэлі сезоннага пропуску, і Ubisoft верне сродкі за папярэднія заказы. Усе, хто аформіць іх у далейшым, бясплатна атрымаюць першы дадатак да гульні. Яшчэ Assassin's Creed Shadows выйдзе ў Steam адначасова з іншымі платформамі, што з'яўляецца безумоўным крокам наперад. Также плануецца выхад і Star Wars Outlaws 21 лістапада 2024 на платформе At12. Нагадаем, што зараз касмічныя прыгоды бандыткі са зверам ідуць эксклюзівам для сервісаў Ubisoft і Epic Games Store.
Гульня Raven's Watch 26 верасня нарэшце выйшла ў рэліз з ранняга доступу. Праект дазваляе па-новаму зірнуць на персанажаў і сюжэты класічных казак. Снежная каралева тут кідаецца ледзянымі дзідамі ў пачвар, а чырвоная шапачка ператвараецца ў ваўкалака як пераверцень. Усяго 9 гулябельных персанажаў з унікальнымі талентамі і галінамі паляпшэння. 3 рэгіёны для даследавання, натхнёныя магічнымі лясамі з казак, легендамі пра караля Артура і гісторыямі з 1001 ноч. Усё гэта з магчымасцю даследаваць змрочны свет у кааператыве да 4. Кожнае праходжанне будзе унікальным, дзякуючы набору з больш за 200 талентаў і 50 магічных прадметаў. У гульні справядліва складаныя босы і звыш 50 унікальных сапернікаў. Распрацоўшчыкі абяцаюць рэгулярна дадаваць новы контент бясплатна. Цяпер Raven's Watch даступна для ПК, у тым ліку і ў Беларусі за $16 па акцыі, Польшча 88 злотых. З 28 лістапада гульня зазірне на PlayStation, Xbox і Switch. Адбыўся нечаканы анонс Ghost of Yotei. Навінку распрацоўвае студыя Sucker Punch Production, вядомая па ролевым экшэне Ghost of Tsushima. Як і ў мінулым тварэнні, месцам дзеяння стане феадальная Японія. Гульцы возьмуць на сябе ролю дзяўчыны Ацу. У 1603 годзе, больш чым праз 300 гадоў пасля падзей першай гульні, яна павінна адправіцца ў прыгоды па небяспечных землях з лугамі і заснежанымі тундрамі, па-за межамі Японіі як дзяржавы. Рашэнне адмовіцца ад працягу гісторыі Дина Сакая было прынята з-за жадання ўбачыць станаўленне новага прывіда. У Sucker Punch не сталі ўдавацца ў падрабязнасці сюжэта Ghost of Yotei, але адзначылі, што гульцоў чакае гісторыя героя-аўтсайдера і помсты. Таксама распавялі, што вырашылі захаваць ключавыя прынцыпы з Ghost of Tsushima, гуляць за вандроўнага ваяра ў Японіі, любавацца краявідамі, даследаваць свет ва ўласным тэмпе. Гара Йотей на паўночным востраве Хоккайдо вельмі падобна на вядомую Фудзі, пра што нават мае адпаведную мянушку. Рэліз Ghost of Yotei адбудзецца ў 2025 годзе толькі на PlayStation 5. Будучая навінка першапачаткова рыхтавалася для кансолей 9-го пакалення. Аўтары паабяцалі ўвесці ў гульню новыя механікі і віды зброі, у тым ліку агнястрэльную. Быў прадстаўлены трэйлер дапаўнення The Lake House для Alan Wake 2. На жаль, дакладную дату рэліза пакуль так і не назвалі, распрацоўшчыкі з Remedy Entertainment толькі нагадалі, што адбудзецца гэта ў кастрычніку бягучага года. Затое зараз можна атрымаць асалоду ад кадраў на рухавіку гульні. Прыхільнікам Alan Wake 2 трэба наведаць жудаснае месца, дзе павінна хавацца нешта небяспечнае, мяркуючы па ўсім, роў гэтай істоты і чутны ў роліку. Нагадаем, што сусветы кантролы Алана Прачыналкіна існуюць разам, таму менавіта бюро будзе займацца той самай хаткай на возеры. Дадатак выходзіць на асноўных платформах, у Беларусі недаступны. На ПК для ўсіх астатніх толькі ў Epic Games Store. Паўнавартасны рэліз з ранняга доступу Shadows of Doubt адбыўся 26 верасня. Гэта навукова-фантастычны стэлс-дэтэктыў, дзеянне якога разгортваецца ў 1980-х на вуліцах звышіндустрыялізаванага горада, які патанае ў карупцыі і злачыннасці. Гульцы выступаюць у ролі прыватнага дэтэктыва, якому трэба адсочваць серыйных забойцаў. Важная асаблівасць Shadows of Doubt – поўная сімуляцыя падзей горада, у якім жывуць сотні персанажаў. Па словах распрацоўшчыкаў, у кожнага NPC ёсць уласнае імя, праца, кватэра і распарадак дня. Гульцы могуць праходзіць яе так, як ім захочацца, запэўнілі ў студыі. Даследуйце кожны будынак, адмыкайце замкі, ламайце дзверы, падкупляйце жыхароў і выконвайце многія іншыя дзеянні з мэтай злавіць злачынцаў. Кожнае жа злачынства можна раскрыць некалькімі спосабамі, а ў вольны час гульцы змогуць зарабляць грошы, купляць гаджеты і ўпрыгожваць сваю кватэру. У версіі 1.0 распрацоўшчыкі сярод іншага дадалі дадатковыя крымінальныя справы, другарадныя квесты і магчымасць выкарыстоўваць парасон. Аўтары працягнуць выпускаць абнаўленні, у тым ліку кантэнтныя. Даступна на ПК і кансолях у Беларусі зараз на акцыі за $10, Польшча 92 злотых. Пяройдзем да рэлізаў тыдня. У Dread Dawn вы гуляеце за студэнта, які падчас зомбі-апакаліпсісу упусціў магчымасць эвакуіравацца з заражанага горада і цяпер вымушаны выжываць у сценах роднага універсітэта. Адкрыты свет за межамі Альма-Матар поўны небяспек, але рана ці позна давядзецца адправіцца на вылазку за прадуктамі і рыштункам. Рэсурсы абмежаваныя, а без умацаванай аўтаномнай базы доўга не працягнуць. Здаецца, нічога асаблівага, нешта вельмі падобнае мы ўжо бачылі
убачылі ў Project Zomboid, аднак падабенства не перашкодзіла Dreaddown увайсці ў дзясятку самых папулярных дэма з фэсту ў Steam. Выхад на ПК 1 кастрычніка, у тым ліку ў Беларусі. Kill Knight выглядае як гульня для тых, каму падабаецца Alien Shooter і Vampire Survivor і хоча проста пакрышыць натоўп ворагаў, не адцягваючыся на гісторыю галоўнага героя або стварэнне білда персанажа. У адрозненні ад апошняга вампіра тут усё ж пэўна прыйдзецца націскаць на кнопку атакі. Ёсць і сюжэты, і паляпшэнні, але галоўнае, мяркуючы па роліках, гэта ураганны геймплей, дзе бітва не спыняецца ні на секунду. Графіка крывавая, персанаж падобны на героя з Blasphemous, а мінімалізм карцінкі выглядае усвядомленым выбарам аўтараў. Хай нішто не адцягвае ад бою. Для тых, хто хоча пахваліцца сваімі дасягненнямі перад супольнасцю, прадугледжана сусветная рэйтынгавая табліца. Суровы ізаметрычны баявік выходзіць на ПК 2 кастрычніка, у тым ліку ў Беларусі. Сюжэт Wizard of Legend 2 распавядае пра турнір чараўнікоў. Прэтэндэнты з усяго свету змагаюцца за валоданне легендарным кубкам неўміручасці, але толькі наймацнейшыя атрымаюць перамогу, прайшоўшы шэраг нялёгкіх выпрабаванняў ад прыдзірлівай судзейскай калегіі. У параўнанні з першай часткай 2018 году карцінка прыкметна папрыгажэла. Зараз перад намі паўнавартасная трохмерная графіка замест піксель-арта. Што да геймплея, то Wizard of Legend 2 уяўляе сабой забаўку ў духу магічка. Неабходна пісьменна складаць камбінацыі заклёнаў з 5 стыхій і валодаць добрай рэакцыяй. Падобна на даволі класічны роуглайк, але пры гэтым змагаецеся як адзін, так і з сябрамі. Выходзіць у ранні доступ на ПК 3 кастрычніка, у тым ліку ў Беларусі. Кааператыў не самая звыклая асаблівасць для метраідваній, але ў Anima Flux упор зроблены менавіта на ім. Па меркаванні распрацоўшчыкаў даследаваць свет і ваяваць з ворагамі цікавей удваіх. У кожнага з двух персанажаў свой набор навыкаў і прыёмаў, а камбінацыі падобных баявых стыляў дапамогуць змагацца больш эфектыўна. Зрэшты, у любы момант сумеснае праходжанне можна адключыць і адправіцца ў падарожжа ў адзіночку. Варта адзначыць і графіку. Anima Flux выканана ў змрочнай стылістыцы рэтра-фантастыкі канца 80-х. Кааператыўнае метраідванне выходзіць на асноўных платформах, плюс нават для макаў і лінуксаў. Чакаем 7 кастрычніка і ў Беларусі. Даступна дэмка гульні. На гэтым усё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся з намі сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі і каментарыямі. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсарам з Патрэону YouTube канала Рудзі, які зарабіў для вас гэтыя навіны. Ваша падтрымка неацэнная, тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова, таксама праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!